Добрай раніцы. Сёння нядзеля, прыехалі ў касцёл на святую імшу. Калі паразважаць над пачутым сёння урыўкам Евангелля і добра уявіць сабе гэтую сцэну, калі Езус спіць сярод бушуючых хваляў, а вучні, спалоханыя гэтай з'явай, імкнуцца захаваць знешнюю раўнавагу, то мы можам у гэтых вучнях убачыць саміх сябе, дакладней кажучы, сваю мітусню і боязь, якія нам прыходзіцца нярэдка перажываць. Як жа часта ў нашым жыцці ўзнікаюць сітуацыі, падобныя да той, якую мы сёння ўбачылі ў Евангеліі. Бушуючае мора жыццёвага досведу напаўняе нас бояззю ці нават у асобных выпадках робіць нас безраднымі. Задаем пытанне Пану, які, як нам здаецца, у такіх складаных жыццёвых сітуацыях як бы спіць. «Настаўнік, не хвалюе цябе, што мы гінем?» — так усклікнулі апосталы. Так ці падобным чынам, магчыма, калісьці усклікалі і мы. Можа, не адразу мора нашых праблем было суцішана, але калі мы дасведчалі супакой, то і ў нас магло нарадзіцца пытанне, якое сёння вельмі выразна прагучала ў Евангеліі: «Хто ён такі? Слухаюцца яго». Справа ў тым, што падобнае пытанне нараджаецца ў сэрцы кожнага веруючага хрысціяніна, які, дасведчыўшы супакою свайго сэрца, захапляецца тым, хто гэты супакой дае. Боязь нараджае мітусню, а можа, часам паралізуе. Мы становімся нерухомымі і, здаецца, нічога не можам зрабіць перад абліччам сур'ёзных жыццёвых выпрабаванняў. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб нястомна абвяшчаў добрую навіну аб змёртвыхпаўстанні свайго укрыжаванага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца і біскупаў, пераемнікаў апосталаў, каб у цяжкія хвіліны яны адчувалі дапамогу свайго Боскага настаўніка. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых хрысціян, якія не прымаюць святых сакраментаў, каб яны не аддаляліся ад Хрыста і здолелі прыняць Яго любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто зараз знаходзіцца ў адпачынку, каб аднавілі свае фізічныя і духоўныя сілы для выканання сваіх абавязкаў. навучыліся дзякаваць за кожнае атрыманае дабро і дзяліцца ім з іншымі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Імша скончылась, едзем дадому.